Ну что ж, я протягиваю свое подорожжа по Рассонскім раёне, по вёсцы Янкавічы. Зайшоў на мясцовыя могілкі і вось знайшоў такое пахаванне братэрскае 16 невядомых воінаў. Увогуле Рассонскі раён — это месца і вялікіх подзвігаў, і вялікіх трагедый. Это партызанскі край. Шмат людзей тут ваявалі і за Рассоншчыну, і ўвогуле за ўсю радзіму. Калі я не памыляюся, тут у Рассонскім, Верхнядзвінскім і Асвейскім раёнах, раней такі таксама існаваў, загінуў кожны другі. Кожны другі чалавек аддаў сваё жыццё, ахвяраваў за нашае жыццё. Таму, калі вы тут у Янкавічах будзеце, вы завітайце сюды на мясцовыя могілкі. Ад варотаў ідзіце прама, пройдзеце 10 магілак і вось пахаванне.